Майстэрством валодання мячом гэта не проста падтрыманне сваіх навыкаў. Вы павінны прайсці выпрабаванне, калі хочаце даведацца нешта новае. Калі настаўнік сёння не заняты, паваюем. Лейтенант хмарных рыцаў Лофу Янцзин прибыл на службу. Усё роўна, то мой супернік. Мячы дазволяць мне вырвацца наперад. Моцныя супернікі спрыяюць значным паляпшэнням. Клинок в полете. Нядрэнна, ты справляешься лепш за большасць. І мячы падаюць. Фух, думаю, на сёння ўсё. Меч у ножны.